записываем новую песню Рэха! Вітаю, шановныя меламаны і меламанкі. Ужо сёння адбудзецца канцэрт гурта Рэха ў клубе графіці, на якім мы выканаем некалькі новых песняў. А пакуль я запрашаю вас паглядзець на начную студыйную працу з новымі кампазіцыямі, з новым матэрыялам. Чаму адбываецца запіс у розных пакоях, каб мікрафоны акардэёна не лавілі барабаны, каб мікрафон барабанаў не лавіў мой вакал. Вось. І таму мы ўсе ў розных пакоях, але ўсё гэта адбываецца адначасова, і мы ў навушніках чуем, што грае кожны з нас. Потому что мы профессионалы! Да, можно поиграть сейчас. Ну, можно без наушников, наверное, чтобы они не мешали. Можно пока без наушников сейчас отстроить потом.